Па ўжо існуючай традыцыі ў суботу ў раённым доме культуры свае таленты на суд гледачоў у рамках фестывалю мастацкай самадзейнасці і народнай творчасці працоўных калектываў «Мая шклоўшчына» прадставілі жыхары фашчаўскага сельсавету. Падрабязнасці глядзіце ў нашым наступным сюжэце. На другім паверсе раённага дома культуры размясцілася выстава народных умельцаў. Пляценне з паперы, рэзьба па дрэве, вырабы з вышыўкай крыжам або гладдзю і многае іншае прадставілі вучні і настаўнікі школ, работнікі бібліятэк, сельскіх дамоў культуры і народныя умельцы. Рэалізоўвала тут вырабы, зробленыя сваімі рукамі, і Галина Микалуцкая. Техника называется цумами канзаши. Я использую в своей работе ленты, ткани, фурнитуру, различные бусинки, стразики и так далее. А как давно стали изготавливать? Уже около 2 лет, даже, наверное, больше. Папулярнай сярод наведвальнікаў выставы апынулася і невялікая калекцыя. Ёсць у травах і кветках гаючая сіла. Гэта сушаныя лекавыя травы і настойкі для ўмацавання і падтрымання здароўя. Кто-то собирает травки, кто-то корешки, кто-то настоечку, кто-то наливочку делает. И все вот так вот предпочитают покупным чаям, предпочитают вот все листочки, все травки, все со всех этих. Ну вот я такую сделала выставку, чтобы показать, чем живут наши люди. І вядома, была на выставе дэгустацыя розных страў. Жадаючыя маглі паласавацца пірагамі, мёдам, рыбай і многім іншым. А затым адбыўся канцэрт, на якім таленавітыя выканаўцы пелі песні, танцевалі і ігралі на музычных інструментах. Вельмі прыйшліся па душы гледачам песні «Мужчына і жанчына» у выкананні жыхароў вёскі Заходы Алексея і Ганны Ціханенка і музычныя кампазіцыі Дзяніса Архіпенка, лесніка фашчаўскага лясніцтва. А сапраўднай зоркай канцэртнай праграмы стаў Віктор Лебяда, які выступіў з гумарыстычным маналогам, як жонка лячыла ад алкагалізму. Решил заняться спортом. Вышел утром на балкон, фигура красивая, начал делать круговые движения тазом, приседания, народу собралось, пальцем тысячат, фигуры мои любуются. Аполлон 2. Тут теща, как тебе не стыдно, ты бы хотя бы трусы надел. Скончыўся канцэрт перадачай сімвалу фестывалю «Мая шклоўшчына» ад фашчаўскага сельсавета Каменялаўскаму, таленавітыя жыхары якога выступяць у раённым доме культуры ў гэтую суботу, 26 сакавіка.